Вас вітае інфармацыйная служба тэлеканала МКТБ і я Таццяна Абрамович. У эфіры навіны, час мясцовы і сёння ў выпуску. Зялёна-жоўтая пара. Корманарыхтоўчыя працэсы распачаты ва ўсіх гаспадарках раёна. І рамонт, і станцыя, і ферма. Маладзечанскі рай аграсервіс адзначае 60-гадовы юбілей. Свята саксафона. У Маладзечні адбыўся 3-й рэспубліканскі адкрыты фестываль-конкурс музыкантаў. Змены па заробках бюджэтнікаў пачнуць дзейнічаць у Беларусі з 1 ліпеня. Так, да 20% будзе павялічаны памер сродкаў, якія ідуць на прэміраванне работнікаў бюджэтных арганізацый. У медыкаў з'явіцца новая кампенсавальная выплата – базавая даплата. Таксама ў сферы аховы здароўя надбаўка за складанасць і напружанасць працы не будзе абмежаваная максімальным памерам. Кіраўнікам бюджэтных арганізацый у медыцынскай сферы надбаўку за забеспячэнне паказчыкаў дзейнасці арганізацыі усталююць у памеры да 200% акладу уключна. А таксама ў гэтым годзе ў Беларусі плануюць падняць узровень сярэдняй пенсіі па ўзросце да 40% ад сярэдняй зарплаты работніка. Пра гэта ў ходзе сумеснага пасяджэння Палаты прадстаўнікоў і Савета Рэспублікі заявіў намеснік кіраўніка ўрада Ігор Петрышенка. Паводле яго слоў, за мінулы год у Беларусі пенсіі выраслі амаль на 10%, а ў рэальным выражэнні амаль на 4%. У цяперашні час кожны 4-ы беларус атрымлівае пенсіі. Зялёна-жоўтая пара. Аграры і маладзечаншчыны працуюць на палетках. Корманарыхтоўчыя працэсы распачаты ва ўсіх гаспадарках раёна. Якія культуры ў прыярытэце, даведалася наша здымачная група. Гэтыя прасторы належаць гаспадарцы Бярэзіна Аграпрадукт. Паласатыя палеткі вабяць вока сваёй яркай прыгажосцю і прымушаюць задумацца далёкага ад сельгасгаліны чалавека над мэтай такой пасадкі. Як сцвярджаюць спецыялісты, тэхналогія палосных пасеваў асаблівая, але дзейсная. На асабістым вопыце ў гэтым упэўніліся многія аграрыі. Культура, значит, посеяна сурепица с озимой ржой. Способ называется полосовой, для того, чтобы, скажем, был сбалансированный корм, так как сурепица содержит большое содержание белка, а рожь скажем, в такой фазе содержит сахар. Это сеется для того, чтобы сбалансирован был белок с сахаром. Для кормления скота используем. У гаспадарцы Бярэзіна Аграпрадукт паласатыя палі можна назваць эксперыментальнымі. Расліны на корм жывёлам такім спосабам тут рыхтавалі ўпершыню. Тэрыторыю плошчай 37 гектараў засявалі ў верасні. Тэхналогія простая, а першы ўраджай пацвердзіў станоўчы вынік працы. А таму на наступны год плошча пасеваў павялічыцца ўдвая. З палеткаў скошаныя расліны трапляюць у траншею. На бетанаванай пляцоўцы пры дапамозе спецыяльнай тэхнікі свірэпіцу жыта перамешваюць сухім сенам, каб корм быў не такім вільготным, але застаўся збалансаваным і карысным. Процесс, в принципе, несложный. Я загружаю погрузчиком солому и зеленую массу хозяина. Он перемешивает и потом раздает скоту. Самое главное у нас вовремя перемешать эту зеленую массу, чтобы она здесь не залеживалась и не сгорела, потому что потеряются все кормовые единицы. Адразу пасля апрацоўкі свірэпіцы і жыта трапляюць па прызначэнні. Бялок, вугляводы, харчовыя валокны. Сумесь паласатых палеткаў самы ранні корм у рацыёне скота. Ужо некалькі тыдняў запар каровы ласуюцца свежай зелянінай. Зараз у гаспадарцы налічваецца амаль 3000 галоў буйной рагатай жывёлы. 730 з іх дойныя. Такой тип кормления у нас уже начался 3 недели назад. Значит, естественно, повышается надой. Если так конкретнее сказать, то в прошлом году надой составлял 10 литров на одну условную голову корову, то в этом году 12 литров 780 грамм. Пасля уборкі паласатых азімых на поле будзе засявацца і спець кукуруза. Багаты ўраджаі патрабуюць адданай, сумленнай, крапатлівай і зладжанай працы. Каманда вопытных аграрыяў, аграномы, касцы, механізатары і трактарысты чакаюць спрыяльных умоў надвор'я. Наперадзе нарыхтоўка сенажу на зіму, а на чарзе рапс і зерневыя культуры. Алеся Ушакова, Алексей Андреевский, МКТБ.
И ремонт, и станция, и ферма. Открытое акционерное товариство «Молодешинский рай агросервис» отзначае свой 60-гадовый юбилей. З яким настроем коллектив сустракае такую значную падзею биографии предприемства и какие планы на перспективу тут думают реализовать у недалёкім будучым у репортаже нашего корреспондента. У альбоме на міні-выстаўцы ў фае Маладзечынскага рая аграсервіса адлюстраваны ў чорна-белых фотаздымках пэўныя вехі станаўлення калектыву. На пачатку гэта было раённае аддзяленне сельгастэхнікі, і спецыялісты займаліся рамонтам машынна-трактарнага парку, калгасаў і саўгасаў, унясеннем угнаенняў на палі, нават здабычай торфу. Сёння задачы рая аграсервіса у аснове сваёй тыя ж, але патрэбна ўлічваць, што і тэхніка сучасная зусім іншая, і даільна-халадзільнае абсталяванне не параўнаеш з тым, што існавала больш, чым паўвека таму. Тут жывуць днём заўтрашнім. Освоили ремонт двигателей Deutz, ремонты двигателей, значит, уже осваиваем Детройт. Сейчас занимаемся над выпуском трактора, и думаю, мы до конца лета, то есть до 1 сентября, запустим маленький мини-тракторчик для подгартывания кормов. Планируем сейчас сделать для каждого хозяйства хотя бы по одному легкому культиватору. За 60 год прадпрыемства перажыло не адну рэарганізацыю. У эканамічным плане здараліся розныя часы, і добрыя, і не вельмі. Але захаваўся калектыў, спецыялісты асвойвалі новыя віды работ, якія запатрабаваны ў спажыўцоў. У 2004 годзе прадпрыемства пашырылася і прыняло ў свой склад сельгаскааператыў Маркава. Зразумела, і фронт работ павялічыўся, як і колькасны састаў райаграсервіса. Стаўку кіраўніцтва робіць на маладых. Ремонтируем любую технику, и сельскохозяйственную технику, и автотранспорт, и оборачиватели, лёнооборачиватели, лёносрывалки. Ну, все, что возможно. Мечта следующая – развить райагросервис именно по авточасти. Чем побольше работы с авточастью. И выйти на другой уровень. Выйти на область, а также и дальше. На юбілеі адзначалі лепшых працаўнікоў, падвялі вынікі работы за мінулую пяцігодку. Каб адчуваць сябе больш упэўнена ў перыяд рыначных адносін, на прадпрыемстве асвоілі рамонт паліўнай апаратуры Еўра-3, вырабляюць рукавы высокага ціску. Мабільныя тэхнічныя брыгады ў рэжыме хуткай дапамогі выязджаюць і ў суседнія раёны. Ветэраны працы, якія аддалі больш чвэрці века райаграсервісу і завіталі на юбілей, пожадалі калектыву стабільнасці і стварэння новых працоўных династий. Я благодарен руководству и всем причастным к организации этого мероприятия за то, что приглашают. Вот не забыли нас. Очень благодарен. Что еще хочу отметить, что изменения прошли намного, вид другой, обновленные фасады, разметка проезжей части, новый асфальт, все, газоны подстрижены. Приятно, очень приятно. Алла Маркелова, Алексей Андреевский, МКТБ. Уступная кампанія вышэйшыя навучальныя установы Беларусі плануюць залічыць на першы курс амаль 54 тысячы абітурыентаў. Гэта на 3 тысячы больш, чым у мінулым годзе. Скарэкціраваны лічбы прыёму на тэхніка-тэхналагічныя, хіміка-біялагічныя, медыцынскія і IT-спецыяльнасці. А вось лічбы прыёму абітурыентаў на эканамічныя, юрыдычныя і некаторыя гуманітарныя зменшацца. Дарэчы, ва ўпраўленні па адукацыі Маладзечынскага райвыканкама арганізавана работа прамых тэлефонных ліній па пытаннях правядзення атэстацыі, пераводу, арганізацыі выпускных экзаменаў і выпуску вучняў устаноў агульнай сярэдняй адукацыі. Нумары 77 28 92 і 77 12 85. Таксама звярнуцца можна і да абласных спецыялістаў. Тэлефон прамой лініі ўпраўлення па адукацыі Мінаблвыканкама 8 017 542 26. А ў Маладзечні ўжо хутка пачнецца прыём дакументаў у новую школу, якая будуецца ва ўсходнім мікрараёне. Пачатковая школа разлічана на 16 класаў для 320 вучняў.
У першую чаргу сюды будуць прымаць дзяцей, якія жывуць у 11-м мікрараёне. Дакументы ў першыя класы можна падаваць з 12 чэрвеня. З 16 па 28 жніўня на вольныя месцы будуць залішвацца дзеці, якія пражываюць у іншых мікрараёнах горада. 27 мая ў актавай зале 10-й гімназіі адбудзецца сход, на якім бацькам будучых школьнікаў растлумачаць парадак прыёму і асаблівасці арганізацыі адукацыйнага працэсу ў новым навучальным годзе. Акцыя «Увага, дзеці» пачынаецца ў Беларусі 25 мая. Галоўная мэта – папярэджанне, прафілактыка дзіцячага дарожна-транспартнага траўматызму, павышэнне ўзроўню адказнасці і бацькоў, і вадзіцеляў. Падчас акцыі аўтамабілі ў светлы час сутак павінны рухацца з уключаным блізкім святлом фар або дзённымі хадавымі агнямі. Асаблівая ўвага будзе надавацца захаванню хуткаснага рэжыму, правілаў пераезду пешаходных пераходаў і бяспечнай перавозкі дзяцей. Дзяржаўтаінспекцыя рэкамендуе быць асабліва ўважлівымі падчас руху паблізу школ і дзіцячых садоў, прыпынкаў транспарту і ў дварах. Бацькі павінны растлумачыць дзіцяці, як паводзіць сябе на дарозе, дзе можна бяспечна гуляць ці катацца на веласіпедзе. Па статыстыцы, амаль 70% дзяцей атрымліваюць траўмы на дарогах у перыяд з мая па кастрычнік. З пачатку года ў Маладзечанскім рэгіёне зарэгістравана больш за 100 выпадкаў кіберзлачынстваў. Сума ўрону ад гэтых дзеянняў склала каля 72 000 беларускіх рублёў. З ахвярамі абману мухляры звязваюцца праз Вайбер. Нядаўна пацярпеў ад зламыснікаў вясковец. Ён перадаў рэквізіты банкаўскай карты па тэлефоне незнаёмай дзяўчыне, якая прадставілася супрацоўніцай Белаграпрамбанка. А таксама жыхарка Маладзечна. Яна прадавала тавар на інтэрнэт-пляцоўцы і прадаставіла ўсе дадзеныя сваёй банкаўскай картай ілжэ-пакупніку. Падобных фактаў становіцца ўсё больш. Міліцыя ў чарговы раз просіць грамадзян быць пільнымі, не называць нікому нумар банкаўскай карты, тэрмін яе дзеяння, лічбы са зваротнага боку карты і пароль ад інтэрнэт-банкінга. Ужо хутка беларусы адправяцца на прыроду адпачываць ці ў лясы збіраць ягады і грыбы. Не заўсёды гэтыя паездкі завяршаюцца добра. У 2020 годзе ў Мінскай вобласці ў міліцыю паступіла 57 паведамленняў аб знікненні людзей у лясных масівах. У Маладзечанскім РАУС у мінулым годзе зарэгістравана 10 такіх паведамленняў. Ва ўсіх выпадках супрацоўнікам міліцыі ўдалося адшукаць людзей, якія заблудзіліся. Для аднаго мужчыны паход у грыбы скончыўся смяротным зыходам. Як стала вядома пазней, мужчына пакутаваў захворваннем сардэчна-сасудзістай сістэмы, і ў лесе яму стала дрэнна. У асноўным губляюцца людзі сталага ўзросту. Напярэдадні новага летняга сезону праваахоўнікі і ратавальнікі просяць не адпраўляцца ў лес у адзіночку. Асабліва гэта тычыцца пенсіянераў. Абавязкова ўзяць з сабой мабільны тэлефон і паведаміць блізкім, куды канкрэтна вы адправіліся. Для паходу ў лес рэкамендуецца выбіраць яркую вопратку, а таксама браць з сабой лекі. Міліцыя заклікае не заставацца абыякавымі. Пры выяўленні ў лесе прадметаў, якія сведчаць пра магчымае знаходжанне зніклых, адзенне, абутку, кошыкаў, веласіпедаў, неадкладна паведамляць пра гэта па тэлефоне 102. Свята саксафона. У Маладзечанскай школе мастацтваў адбыўся 3-й рэспубліканскі адкрыты фестываль-конкурс музыкантаў. У ліку галоўных задач – выява і падтрымка таленавітай моладзі, развіццё іх творчых здольнасцяў, павышэнне ўзроўню выканальніцкага майстэрства. Тэму працягне наш карэспандэнт. Калі міжнародны дзень саксафона адзначаецца 6 лістапада, у дату нараджэння легендарнага вынаходніка гэтага інструмента Адольфа Сакса і пераважна ў Амерыцы, то ў Маладзечні на музычнае свята збіраюцца аматары і прафесіяналы звычайна пад канец мая. Сёлета 3-й рэспубліканскі фестываль-конкурс сабраў рэкордную колькасць удзельнікаў, каля 400 выканаўцаў з усіх рэгіёнаў Беларусі з краін СНД. Прычым для юных талентаў былі прадугледжаны на выбар 2 формы спаборніцтваў – выканання непасрэдна на сцэне і ў відэазапісах. Свае музычныя нумары прыслалі таксама музыканты-саксафаністы з Расіі, Літвы, Латвіі і Малдовы. Люди соскучились по живой музыке, и сами музыканты, и слушатели. Пора играть. Вот. И проходят концерты и в Минске, и на других площадках. Живая музыка есть живая музыка. У конкурсе маглі прымаць удзел як сольныя выканаўцы, так і ансамблі і аркестры. Зразумела, удзельнікі былі падзелены на розныя ўзроставыя групы. Самым малодшым, дарэчы, па 6-7 год.
Але ў камандах падтрымкі ва ўсіх сябры, педагогі, бацькі. Рэспубліканскі фестываль-конкурс – гэта заўсёды выдатная магчымасць сябе паказаць, на іншых паглядзець. І калі ўсе зоркі сыдуцца, атрымаць, калі не гран-пры, то дыплом лаўрэата і тым самым папоўніць партфоліо сваіх творчых дасягненняў. Я выбрал два произведения. Это «Опавшие листья» Космо и Мангушев «Романс». Почему я выбрал эти произведения? Ну, «Опавшие листья» я играю не в обычном репертуаре, а под фонограмму. А «Романс», ну, это белорусская песня, которая, ну, должна быть везде. А насчет волнения я не волнуюсь, я уже привык, потому что не первый год на сцене. Все по-разному хороши, как бы у всех каждые свои плюсы, минусы. Как бы тут не поймешь, кто лучше, кто хуже. У всех хороши. Папулярнасць саксафона, нягледзячы на тое, што ён адзін з самых маладых інструментаў у свеце, з кожным годам толькі ўзрастае. Ён гучыць у джазавых, класічных і ваенных ансамблях. Удзельнікі фестывалю маглі выконваць два любыя творы на выбар: класіка, джаз, эстрада, шансон, духоўная, акадэмічная музыка. І ўсюды гучыць саксафон. Некаторыя выканаўцы выступалі з сольнымі праграмамі, іншыя – суправаджэнне акампаніятараў. Это инструмент просто с колоссальными своими возможностями, которые он имеет. И, безусловно, это, наверное, самый романтичный духовой инструмент. А может быть, самый романтичный из всех музыкальных инструментов, как мне кажется. Весь, наверное, самое главное – это насколько музыкант тонко может передать возможности этого инструмента. Алла Маркелова, Алексей Андреевский, МКТБ. Барацьба за тытул. Абласны конкурс «Міс Міншчына» адбудзецца 28 мая ў Барысаве. Прыгажунь прадставяць усе рэгіёны. Канкурсантак усяго каля 50. Ад нашага раёна на абласны этап паедуць Дыяна Кулік, міс Маладзечна 2021, а таксама першая і другая віцэ-міс Вікторыя Дурко і Ксенія Астроўская. Спіс аўтарытэтных журы і гасцей ужо таксама складзены. Сярод іх спецыялісты і эксперты ў б'юці-сферы, артысты. Абласны конкурс «Міс Міншчына» – гэта маштабная падрыхтоўка да нацыянальнага конкурсу прыгажосці «Міс Беларусь». На гэтым выпуск завершаны. Наперадзе падрабязны прагноз надвор'я. Нагадаю, інфармацыі на тэлеканале МКТБ стала яшчэ больш. Глядзіце экспрэс-навіны кожны будні дзень у 12, 15 і 17 гадзін. Таксама вы можаце сачыць за выпускамі на нашым YouTube-канале, у сацыяльнай сетцы, УКонтакце, Аднакласніках, Інстаграм, а таксама ў тэлеграм-канале МКТБ. А я з вамі развітваюся. Усяго добрага і да сустрэчы.